Чацвёртая кніга цароў, раздзел 12. На 7-й год валадарання Егу Йоас стаў царом і цараваў 40 гадоў у Єрусаліме. Маці яго называлася Себія з Беэр Себы. І рабіў Йоас справядлівае перад Господам ва ўсе дні, пакуль вучыў яго святар Йояда. Толькі узгоркі не знішчыў, складаў яшчэ народ ахвяры крывавыя і кадзіў на ўзгорках. І сказаў Йоас святарам: усе грошы пасвячоныя, якія прыносяць як дар у святыню Господа, падарожныя людзі, якія складаюцца ў ахвяру за выкуп душы, і якія парашэнні сэрца свайго прыносяць у святыню Господа, хай іх бяруць усе святары ад асоб, якіх яны ведаюць, і няхай ужываюць іх на папраўку дома, калі ўбачаць, што штосьці трэба паправіць. Такім чынам, аж да 23-го года цара Йоаса святары не паправілі пашкоджанняў у святыні. Тады цар Йоас паклікаў першасвятара Йояду і святароў і спытаўся ў іх: чаму вы не папраўляеце пашкоджанняў у святыні? Такім чынам не бярыце болей грошы ад знаёмых вашых, але аддайце іх на аднаўленне святыні. І згадзіліся святары не браць больш грошы ад народа і не займацца выпраўленнем пашкоджанняў святыні. І ўзяў святар Йояда адну скрыню і зрабіў адтуліну зверху яе і паставіў яе побач з ахвярнікам з правага боку ля ўваходу ў святыню. І святары, што вартавалі дзверы, складалі ў яе ўсе грошы, якія прыносілі ў святыню Господа. І калі яны бачылі, што ўжо многа грошай у скрыні, прыходзілі пісар царскі і першасвятар і забіралі грошы, якія знаходзіліся ў доме Господа, і лічылі іх. Аддавалі гэтыя пералічаныя грошы ў рукі загадчыкаў, якія наглядалі за працаю ў доме Господа. І яны выдавалі іх на цесляроў і будаўнікоў, якія працавалі ў святыні Господавай. І на муляраў, і на тых, хто рассякае скалы, і каб купіць дрэвы і камяні з каменяломняў для папраўкі пашкоджанняў дома Господава, і на ўсё, што патрабавала выдаткаў для умацавання дома. Аднак з грошай, што прыносілі ў святыню Господа, не рабілі міскі срэбраныя, і нажы, і келіхі, і трубы, ані іншыя рэчы залатыя або срэбраныя для святыні Господа. Бо давалі іх работнікам, што папраўлялі святыню Господа. І не было прычыны правяраць людзей, якія атрымлівалі грошы для выплаты работнікам, бо яны рабілі ўсё сумленна. Але грошы, як ахвяру за праступак, і грошы, як ахвяру за грахі, не ўносілі ў святыню Господа, бо яны належалі святарам. У той час Газаэль, цар Сірыі, пайшоў ваяваць з Гетам і здабыў яго, і прыняў ён рашэнне ісці на Єрусалім. Тады Йоас, цар Юдэі, сабраў усе святыя рэчы, якія ахвяравалі цары Юдэі, Язафат, і Ярам, і Ахазія, бацькі яго, і што сам ахвяраваў, і ўсё золата, якое можна было знайсці ў скарбніцах святыні Господа і ў царскім палацы, і паслаў Газаэлю, цару Сірыі, і ён адступіў ад Єрусаліма. А іншыя дзеянні Йоаса і ўсё, што ён зрабіў, ці гэта не запісана ў кнізе аналаў цароў Юдэі? А паўсталі яго паслугачы і змовіліся і забілі Йоаса ў палацы Мело, на дарозе ў Селу. На самай справе Йосахар, сын Семата, і Йозабад, сын Самера, паслугачы яго забілі яго, і ён памёр. І пахавалі яго пры бацьках яго ў горадзе Давіда. І па ім цараваў сын яго Амазія.